Выберы жыццё. Ну, гэта быў такі слоган у кампаніі супраць наркотыкаў у 80-е гады. А мы дадавалі да яго сваё. Ну, вось скажам, напрыклад, выберы дызайнерскую бялізну. У марнай спробе ажыццявіць ваши ўжо шмат гадоў мёртвыя адносіны. Выберы сумкі. Выберы модныя туфлі, кашмір і шоўк, каб адчуць тое, што выдаюць за шчасце. Выберы айфон, зроблены кітаянкай, якая выйшла з акна. І сунь яго ў пінжак, пашыты ў далёкай паўднёва-азіяцкай душагубцы. Выберы Facebook, Twitter, Snapchat, Instagram і тысячы іншых спосабаў паліваць жоўцю тых, каго не ведаеш. Выберы пасты ў соцсетках. Раскажы свету пра тое, што ты еў на сняданак, спадзяваючыся, што камусьці не пасраць. Паглядзі на былую каханку і спадзявайся, што ты-то ўжо выглядаеш лепш, чым яна. Выберы лайфблогінг з першай дрочкі да апошняга ўздыху. Адносіны цяпер гэта проста набор нулёў і адзінак. Выберы 10 рэчаў, якія ты не ведаў пра зоркі і іх аперацыі. Выберы ляман пра аборты, жарты пра гвалт, слат-шэймінг, порна-помсту і бясконцы паток жанчына-ненавісніцтва. Выберы тое, што 11 верасня ніколі не было, а калі і было, дык гэта жыды. Выберы пахадзінную аплату, 2 гадзіны перасадак да працы і той жа лёс для сваіх дзяцей. Толькі горш і шкадуй, што наогул іх калісьці завёў. А потым адкінься і заглушы боль невядомай дозай каламутнага лайна, якое забадзяжылі на смярдзючай кухні. Выберы бясконцае шкадаванне, што не пражыў жыццё інакш. Выберы не вучыцца на сваіх памылках. Выберы тую ж заезджаную пласцінку. Выберы павольна, з асалодай праглынаць тое, што ў цябе ёсць, а не біцца за тое, чаго хочаш. Задавальняйся малым, але з гонарам у вачах. Выберы расчараванне і страту любімых людзей, разам з якімі кожны раз памірае і частка цябе. Пакуль аднойчы не ўбачыш, што паступова частка за часткай сышло ўсё, і ад цябе самога ўжо зусім нічога не засталося. Выберы будучыню, Вероніка. Выберы жыццё.